Вось такая незвычайная смакотка на яблычны спас сёлета ў мяне прыгатавалася. Гэта не зусім, каб традыцыйная беларуская кухня, але ўсе ўжо прыгатавалі, ну, а ўсе пабеглі, і цёця Іра пабегла. Чаму б мне не прыгатаваць такую яблычную пасцілу? Тым больш, што есці свежыя яблыкі раней можна было толькі ад яблычнага спаса. Ведаеце, гэта свята святкуюць ад 4 стагоддзя ажно, нашмат раней, чым прыйшло хрысціянства да нас. І звязанае оно было з тым, што закончваецца лета і пачынаецца восень, і можна ўжо спажываць плады новага ўраджаю. І вось потым ужо пры хрысціянстве яблыкі пачалі асвячаць у царкве, і як бы з гэтага дня ўжо іх можна было есці, можна было ласавацца і частаваць адно аднаго. Зрабіць яблычную пасцілу даволі проста. Трэба ўзяць 800 грамаў яблык, адну пачку желаціна, вялікую 40 грам желаціна альбо желе, і, уласна кажучы, гэта ўсё. Пачышчаныя яблыкі рэжам на кубікі і складваем у рондаль. Гэтым разам вырашыла ўзяць желе, мне трэба паўпачкі, вось 20 грамаў на маю палавіначку высыплю. Да гэтага парашочка дабаўлю 50 грамаў вадзічкі і дам пастаяць. Вось вырашыла паспрабаваць з желе, а не з желацінам, бо тут ужо трошкі ёсць цукру, і паглядзім, як гэта паўплывае на саму пасцілу. Желацін пакідаем, каб ён набухаў у кубачку, а яблычкі ставім на пліту і падварваем на невялікім агні каля 10 мінут. Ну вось, яблычкі ўжо мяккія, гатовыя, можна здымаць іх з агню. Зараз бярем блендер і здрабняем яблычкі ў пюрэ. Вось такога выгляду павінна быць пюрэ, абсалютна аднародным, і сюды мы дадамо наш желацін. Саме размяшаем. Далей берем міксер, і вось гэтую масу, которая у нас ёсць, трэба узбіваць. Прям вельмі доўга, минут 10 як мінімум, а то і 20. Вы пабачыце, як зменіцца візуальна гэтая штука. І я вельмі раю ўзяць вось такую крышачку, у каго не прафесійныя міксеры, бо інакш гэта все брызгаецца па кухні са страшнай сілай. Гатовую масу заливаем у силиконовую форму і ставім у лядоўню, каб яна застыла, прыкладна на пару гадзін. А ўжо гатовую пасцілу пераварачваем на талерачку, здымаем акуратна форму, і вось што атрымалася. Такі піражок можна упрыгожыць яшчэ лісцікамі і скрылёчкамі якіх-небудзь фруктаў. Вось такі піражок, яго можна парезаць на трохкутнічкі і падаць. Часам проста рэжуць пасцілу на квадрацікі, і таксама парцыйны мармеладзік такі можна есці. Можна таксама заліць у формачкі вось для кексаў сіліконавыя ў мяне, і тады будзе нешта кшталту вось такога. У любым выпадку гэта вельмі смачна. Раю вам пачаставацца, і хай вам будзе таксама смачна есці.